Ужо зараз горад у чаканні свята. Вуліцы Брэста літаральна расквітнелі. Пятуніі, аксаміткі, астры – гэта толькі частка кветкавай палітры. З навінак калібра-хуа. Такая расліна з'явілася на брэсцкіх клумбах толькі ў гэтым годзе. Работнікі брэсцкага камунальніка клапоцяцца аб кожнай кветачцы. Экспазіцыю, якую збіраюцца прадставіць на конкурс, трымаюць у сакрэце. Особенностью этого года явилась некоторая новая цветочная композиция, которые еще на данный момент находятся в работе и будут высажены к Дню города. Идет сейчас посадка основных клумб, где-то прополка, где-то замена идет. И, скажем так, к 20 числам будут высажены все цветочные композиции, и останется только их уход и содержание. Фарбы Брэста, такую паэтычную назву, будзе насіць кветкавы фестываль, падзелены на две часткі. Першая конкурсная, яна ўжо пачалася. Да ўдзелу запрошаны арганізацыі, прадпрыемствы і нават асобныя грамадзяне. Адміністрацыі Маскоўскага і Ленінскага раёнаў вызначаюць пераможцаў у некалькі намінацыях: на лепшае азеляненне, на лепшую гандлёвую кропку, лепшы падворак і нават балкон. Другая частка забаўляльная. Брастаўчан і гасцей абласнога цэнтра чакае насычаная творчая праграма. Майстар-класы па кветаводстве і садаводстве, выставы продажы раслін, як квітнеючых, так і дэкаратыўных, музычныя выступления. Я призываю, наверное, всех брестчан, также предприятия, организации, частные фирмы. Еще есть время принять участие в нашем фестивале-конкурсе. Есть время показать себя, есть время рассказать о том, как мы любим наш город, как мы к нему относимся. Все, что... Любую фантазию можно выразить и показать. Заявки на удзел у конкурсе с фото або відэададаткам кветкавай кампазіцыі прымаюцца до 24 ліпеня у адміністрацыі Маскоўскага і Ленінскага раёнаў. С патэнцыяльнымі удзельнікамі абавязкова звяжутся. Молодцы, что город готовит к празднику, что надо еще больше, может быть, еще где-то добавили каких-то цветов, не только на главных улицах, возможно, в каких-то дворах. Город очень чистенький, аккуратный, тишина у нас, цветочки кругом, приятно ходить по улицам. Я хочу сказать, что цветов очень много. Я даже, мне кажется, жалко тех, которые вырывают, меняют, новые садят. Ну, вот я проехала по Ленина на автобусе, я просто, я любовалась. Усе конкурсныя работы брастаўчане змогуць убачыць у гарадскім парку культуры і адпачынку 30 ліпеня. Самы крэатыўны і актыўны удзельнік фестывалю атрымае спецыяльны прыз ад кіраўніка горада. Анастасія Цукунт, Іграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».